Вітаю вас! У эфіры навіны Віцебскай вобласці, у студыі Артур Смалякоў. Увага рэгіёнам! Старшыня палаты прадстаўнікоў нацыянальнага сходу Беларусі Ігор Сергіяенка прыняў удзел у пасяджэнні Шумілінскага райвыканкама. Працоўны дэсант на васільковым форуме. Студэнцкія атрады дапамагаюць рыхтаваць фестывальныя пляцоўкі славянскага базару ў Віцебску. Маляваць як летапісец. Выстава, прысвечаная выяўленчаму мастацтву блакаднага Ленінграда, адкрылася ў горадзе над Звіной. Сучаснае абсталяванне, трэнажорная зала і пакой псіхалагічнай разгрузкі. У глыбокім пасля капітальнага рамонту адкрылі пажарную аварыйна-выратавальную часць. Ва ўрачыстай цырымоніі прынялі ўдзел міністр па надзвычайных сітуацыях Беларусі Вадзім Сіняўскі і старшыня Віцебскага аблвыканкама Александр Суботін. Абнаўленне будынка дазволіла значна палепшыць умовы службы ратаўнікоў. Рэпартаж Іллі Лапацінскага. У глыбоцкіх супрацоўнікаў МНС урачысты момант. Пасля капітальнага рамонту адкрылі пажарную аварыйна-выратавальную часць. Створаны камфортныя і сучасныя умовы для службы ратаўнікоў. Трэнажорная зала, пакой псіхалагічнай разгрузкі і адпачынку, памяшканне для захоўвання і сушэння спецадзення. Цэнтральную частку будынка займае гараж-стаянка для ратавальнай тэхнікі на 6 машын. Супрацоўнікі сваю часць не пазнаюць. Я работаю уже примерно 12 лет. Я пришел в эту часть, она была совершенно другая. Очень сильно улучшились условия службы, работы по автомобилям. Сегодня министр подарил нам новый автомобиль АЦ-8.0. То есть появились помещения для работы, оборудование улучшается. Каждый год что-то модернизируется, чувствуется поддержка со стороны министерства. Капітальны рамонт пажарнай часці зрабілі ў кароткія тэрміны. Спатрэбілася крыху больш за год. Падчас урачыстага адкрыцця абноўленага будынка міністр па надзвычайных сітуацыях Беларусі Вадзім Сіняўскі уручыў юбілейныя медалі і ўзнагароды глыбоцкім ратаўнікам за значны ўклад у развіццё і ўдасканаленне дзейнасці па абароне насельніцтва краіны. Мы развитие системы Министерства по чрезвычайным ситуациям видим через развитие наших региональных территориальных подразделений, которые включают в себя и пожарно-аварийно-спасательные посты, части, отряды, которые дислоцируются непосредственно в близости от проживания нашего населения. И, конечно же, в таком достаточно крупном районном центре, как Глубокое, реконструкция старого приспособленного здания в современную пожарно-аварийно-спасательную часть – это достаточно серьезное событие для всей системы министерства, потому что именно из этих кирпичиков состоит вся система безопасности по линии МЧС. З сучаснай тэхнікай і магчымасцямі абноўленай пажарнай часці азнаёміўся кіраўнік паўночнага рэгіёна Александр Суботін. Падзякаваў ратаўнікам за іх нялёгкую працу і адвагу. Жизнь человеческая, и не только, наверное, это самая большая ценность, что у нас есть, поэтому они ее защищают, и поэтому должны, как минимум, в хороших, надлежащих условиях нести свою службу, и, дай Бог, спасут как можно больше жизней. Ратаўнікі адважныя і дысцыплінаваныя, штодня змагаюцца з вогненнай стыхіяй дзеля абароны здароўя і маёмасці людзей. У Віцебскай вобласці паляпшаюць матэрыяльна-тэхнічную базу ведомства для камфортнай службы тых, хто штодзень спяшаецца на дапамогу. Ілля Лопацінскі, Константин Лебедзеў, навіны Глыбокае. Старанна вучыцца і працаваць дзеля росквіту малой радзімы. Якія ўмовы створаны для гэтага ў Шумілінскім раёне, прааналізаваў старшыня палаты прадстаўнікоў нацыянальнага сходу Беларусі. Ігор Сергіяенка прыняў удзел у пасяджэнні раённага выканаўчага камітэта, а таксама сустрэўся з работнікамі мясцовага завода і ацаніў умовы іх працы. Падрабязнасці у Марыі Дзікан. Гарадскі пасёлак Обаль, Шумілінскі двухтысячнік, яго прамысловы цэнтр, керамічны завод. Месца работы 200 мясцовых жыхароў. Сярод іх і чалавек года Віцебшчыны Кацярына Васілевіч, аператор пульта кіравання з 18-гадовым завадскім стажам. Якасць обальскай цэглы – гэта яе адказнасць і заслуга. Работа достаточно сложная в плане ответственности, очень много оборудование, за которым мы следим, бесперебойно все должно работать. Привыкла, уже все свое, уже втянулись. И, мне просто, в общем, все нравится, меня устраивает моя работа.
Абпалам цэглы дынастыі обальцаў займаюцца амаль 100 гадоў. Сярод патомных завадчан і цяперашні кіраўнік прадпрыемства. Прамысловец з 30-гадовым вопытам разумее, адных толькі слаўных традыцый для рэнтабельнасці вытворчасці мала. Час патрабуе прагрэсу і інавацый, ды такіх, што ва ўсёй Беларусі пакуль яшчэ няма. Перевод туннельной печи обжига, где мы используем природный газ с использованием твердых видов топлива до 70%. Это в частности кокс нефтяной, который производится на Новополоцком НБЗ «Нафтан». При использовании твердых видов топлива повышения качества мы будем достигать более положительных и рентабельных показателей. Павышэнне прыбытковасці і паляпшэнне умоў працы. Пра тое, што абяцае завадчанам рэалізацыя праекта, са спікерам ніжняй палаты парламента гаварылі недалёка адышоўшы ад станка. Размова аб працоўных рэаліях ужо ў больш шырокім маштабе ў мясцовым райвыканкаме. Сітуацыя неадназначная. Вакансіі ёсць, беспрацоўныя шумілінцы таксама. Але пазл не складваецца. Знайсці кампраміс паміж «хачу» і «магу» няпроста. Але жыццёва неабходна як для эканомікі, так і для самих громадян. На районном уровне работа организована. Комиссии работают, вовлечены в эту работу председатели сельских советов, я имею в виду по работе с населением, предложениями мест на тех или иных предприятиях района. От состояния работы с кадрами и в целом от состояния кадров зависит и организация работы всего хозяйственного комплекса, объектов социальной сферы, любого района. Кадравы рэзерв рэгіёнаў мясцовая моладзь. А як вядома, самая эфектыўная прафарыентацыя тая, што пачынаецца са школьнай лаўкі. Яна перш за ўсё павінна быць зручнай. Летнія канікулы, час рэвізіі устаноў адукацыі. І якасць без кампрамісаў, калі гаворка ідзе пра камфорт дзяцей. Уже с апреля месяца у нас был сформирован общий план по всем учреждениям образования района, который в себе содержал как мероприятия, так и исполнителей и суммы, которые нам необходимы будут для использования, чтобы данное мероприятие было выполнено к 20 августа этого года. Поэтому вот такая планомерная работа, целенаправленная, она действительно позволяет своевременно готовить учреждения образования. Каб дзеці не гублялі сувязі з роднай зямлёй, трэба, каб яны перш за ўсё ведалі яе каштоўнасць. Гісторыя ў гэтым выпадку самы лепшы настаўнік, чые ўрокі не ігнаруюць, а паўтараюць, па прыкладу дарослых, прыйшоўшы ў музей або да мемарыяла, каб ушанаваць памяць герояў вайны, што не схілілі галоў, выстаялі, перамаглі 80 гадоў таму. Каб мы сёння тут і цяпер вучыліся і працавалі на роднай, свабоднай, бясцэннай зямлі. Марыя Дзекан, Антон Левін, навіны, Шумілінскі район. Міністр культуры Рэспублікі Беларусь Руслан Чарнецкі з рабочай паездкай пабываў у Расонскім раёне. Сустрэўся з мясцовымі жыхарамі, адказаў на іх пытанні, наведаў музей баявой садружнасці і пазнаёміўся з работнікамі сферы. Што цікавіла міністра культуры і як месцічы рыхтуюцца да міжнароднага фестывалю мастацтва ў Славянскі базар у Віцебску у матэрыяле Юліі Устінавай. З удзячнасцю да вызваліцеляў рабочая паездка міністра культуры ў Расоны пачалася ля брацкага пахавання часоў Вялікай Айчыннай вайны. Хвіліна маўчання і кветкі да мемарыяльнага комплексу як даніна памяці загінуўшым героям. У мясцовым доме культуры госці сустракаюць цёпла. Ад фальклорнага калектыву музычнае прывітанне. У зале ДК сабраліся работнікі культуры. Размова пазітыўная пра родную краіну і моладзевую палітыку. Міністру культуры, заслужанаму артысту Беларусі, пытанні задалі ў тым ліку асабістыя. Пра выбар шляху, таймінг і хобі, цікавіліся і планамі па развіцці галін мастацтва. У Расонах Руслан Чарнецкі таксама правёў прыём грамадзян, наведаў музей баявой садружнасці і выставу-прэзентацыю культурнага патэнцыялу раёна. Саломапляценне, вышыўка, разьба па дрэве, роспіс па тканіне, лапікавае шыццё, габелен. У экспазіцыі самабытныя ўзоры мастацкіх рамёстваў, характэрных для гэтага краю. Расонскія майстры удасканальваюць сваё майстэрства і працягваюць народныя традыцыі. Ремесло живет, оно постоянно развивается, несмотря даже на современные технологии.
Вот, и будет на это мода и спрос. Главное нам работать в этом направлении, чтобы не дать умереть такому интересному и древнему ремеслу, как резьба по дереву. Цікавасць да традыцыйных відаў мастацтва расце. Людзі жадаюць навучыцца рабіць прыгожыя рэчы з прыродных матэрыялаў, як нашы продкі, дадаваць утульнасці дому вышытымі сурвэткамі і абрусамі, насіць эксклюзіўныя аксесуары. Вырабы расонскіх майстроў ведаюць і чакаюць на выставах-кірмашах. Узнают нас не по вывеске большой, где написано «Расонский район», у нас ее нет, а узнают нас именно по изделиям нашим. Вот это самое главное. И каждый год они приезжают за нашими деревянными ложками, разделочными досками и замечательными спилами можжевельника. Майстры расонскага дома рамёстваў прадставяць свае работы на свяце купалля ў Александрыі. Актыўна рыхтуюцца да міжнароднага фестывалю мастацтваў «Славянскі базар» у Віцебску. Прыедуць з майстар-класамі і прывязуць сувеніры, прадметы побыту і ўпрыгожанні ручной работы. Юлія Устінова, Станіслаў Дудзін. Навіны Расоны. Атрымаць новы вопыт і стаць часткай галоўнай культурнай падзеі гэтага лета. Два студэнцкія атрады пачалі працаваць на фестывальных пляцоўках славянскага базару ў Віцебску. Працоўны дэсант Беларускага рэспубліканскага саюза моладзі на Васільковым форуме задзейнічаны ўпершыню. Асноўным арганізацыйным службам спатрэбіліся дадатковыя памочнікі, бо сёлета ў міжнароднага фестывалю з'явіліся новыя лакацыі. Зараз байцы студатрада дапамагаюць падрыхтаваць галоўныя сцэнічныя пляцоўкі славянскага базару ў Віцебску. Помогаем в уборке, помогаем просто работникам. Для меня это достаточно значимая, скажем так, цель помочь в организации, потому что это отличный праздник, это отличная возможность познакомиться с новыми людьми и как-то провести свое время не зря. Ребята будут непосредственно принимать участие в подготовке к мероприятиям славянского базара. У ребят будет подготовка сценографии, то бишь выносить стулья, расставлять мебель, выкатывать какие-то декорации. Это непосредственно на моментах концерта. На данный момент именно конкретно работает более 35 отрядов общей численностью 520 человек. В июле очень многие студенческие отряды у нас отправятся на республиканские трудовые проекты, на всебелорусскую молодежную стройку. 26 июня будет дан старт областной молодежной стройки. В этом году решением председателя Витебского областного исполнительного комитета статус присвоен Новополоцкому региональному комплексу по обращению с твердыми коммунальными отходами. Штогод на Віцебшчыне да студатрадаўскага руху далучаецца ўсё больш маладых людзей. Гэтым летам будуць працаўладкаваны больш за 7 000 чалавек. Важатыя, тынкоўшчыкі, медсёстры, кухонныя і падсобныя рабочыя. Хлопцы і дзяўчаты спрабуюць сябе ў розных прафесіях. Гэта магчымасць атрымаць каштоўны прафесійны вопыт, завесці новыя знаёмствы і зарабіць грошы. У Оршы ўрачыста адкрылі абласны турыстычны злёт працоўнай моладзі. Ён сабраў некалькі сотень маладых людзей з усіх раёнаў паўночнага рэгіёна. У цырымоніі адкрыцця прыняў удзел намеснік старшыні Віцебскага аблвыканкама Вячаслаў Дурноў. Ён наведаў лагер удзельнікаў, азнаёміўся з умовамі пражывання і праграмай мерапрыемстваў. Яна абяцае быць насычанай. На працягу некалькіх дзён каманды будуць спаборнічаць у арыентаванні, пераадоленні паласы перашкод, тэхніцы велатурызму, стральбе, валейболе і іншых дысцыплінах. Маладых людзей чакае таксама інтэлектуальны турнір і культурная праграма. А пачалося ўсё з масавай зарадкі, якая надала ўсім удзельнікам абласнога турзлёту бадзёрасці і добрага настрою. Подобные мероприятия просто необходимы нашей молодежи. Во-первых, это площадка для того, чтобы они общались и делились всеми своими впечатлениями о том, что на сегодняшний день их волнует. Когда они проходят различные соревнования, они показывают свою силу, выносливость, ловкость. В Спортландием и турслетом быть, и мы их будем развивать. И очень приятно, что максимально каждый раз увеличивается количество участников. Все команды настроены на позитив, на победу. Поэтому, я думаю, вы видите, что все заряжены, все улыбаются. Первый раз принимаю участие, потому что это интересно, весело, новые знакомства, новые эмоции.
Жизнь на природе – это как минимум подышать свежим воздухом, найти своих собеседников, новых друзей и попробовать себя в разных видах спорта, таких как ориентирование, установление палат. У рамках областного турыстычнага злёту яго ўдзельнікі наведалі вядучыя прадпрыемствы Аршанскага района, аддалі даніну павагі загінуўшым героям Вялікай Айчыннай вайны, наведалі рэгіянальныя музеі. Праект аб'ядноўвае, дазваляе праявіць сябе, знайсці новых сяброў і атрымаць яскравыя эмоцыі. Свята развітання са студэнцтвам. Выпускнікі устаноў вышэйшай адукацыі Віцебшчыны накіраваліся ў сталіцу на рэспубліканскі баль. Гэта 200 юнакоў і дзяўчат, лепшыя ў вучобе, творчасці, навуковай і грамадскай дзейнасці. Наш карэспандэнт Інна Падрэцкая праводзіла моладзь і даведалася пра іх настрой і планы на будучыню. Для Ульяны Агароднікавай дзень развітання са студэнцтвам пачаўся хвалююча. Зрабіць макіяж і прычоску, падабраць касцюм. Без увагі не засталася ніводная дэталь, бо на рэспубліканскім свяце выпускнікоў трэба выглядаць на ўсе 100. Наперадзе ў студэнткі Віцебскага дзяржаўнага медыцынскага універсітэта інтэрнатура. Яна будучы стаматолог-тэрапеўт. Дапамагаць людзям прызванне і справа ўсёй яе сям'і. Бабушка, дедушка, мама, все находятся в медицине. И для меня это очень какая-то родная и уже с детства теплая профессия. Это большая ответственность в первую очередь, потому что ты ответственен за самое важное, что есть у людей. Это их здоровье. Витебщина – это моя родина. Я очень рада, что я буду помогать людям именно здесь. Рэспубліканскі выпускны – вялікая падзея для ўчарашніх студэнтаў. На прэзідэнцкі баль запрошаны 200 юнакоў і дзяўчат паўночнага рэгіёна. Сярод іх і выпускнікі Віцебскага дзяржаўнага тэхналагічнага універсітэта. Я училась на специальности дизайн предметно-пространственной среды, факультет дизайна. Продолжу я свою работу в университете на кафедре. Я буду преподавателем. Жду впечатлений от поездки в Минск и благодарна за предоставленную возможность. Это очень здорово, что организуют такие мероприятия для выпускников. Это поддерживает талантливую молодежь. Меня переполняют совсем разные эмоции. Это одновременный мандраж, такое ответственное мероприятие раз в жизни буквально. И со второй стороны, действительно гордость, что я являюсь представителем своего университета, одним из немногих. Это лучшие из лучших студентов нашего университета. Они не только отличники учебы, но каждый из них имеет какие-то достижения. Кто-то в науке, кто-то в спорте, в творчестве, в общественной деятельности. Но уверена, что праздник для нашей молодежи станет такой отправной точкой, которая нацелит их в дальнейшей трудовой деятельности на новые достижения. Штогадовы рэспубліканскі баль – добрая традыцыя. Моладзь праводзіць у дарослае жыццё. Будучыя ўрачы, настаўнікі, інжынеры, сотні маладых спецыялістаў, якіх аб'ядноўвае вялікае жаданне працаваць на карысць сваёй краіны. Інна Падрэцкая, Станіслаў Дудзін, навіны Віцебск. Памятная і журботная дата ў гісторыі Беларусі. 22 чэрвеня – дзень усенароднай памяці ахвяр Вялікай Айчыннай вайны і генацыду беларускага народа. Роўна 84 гады таму ў гэты дзень фашысцкая Германія напала на Савецкі Саюз. За гады вайны наша краіна страціла кожнага трэцяга жыхара. 22 чэрвеня па ўсёй Беларусі пройдуць мерапрыемствы, прымеркаваныя да дня усенароднай памяці ахвяр Вялікай Айчыннай. У Віцебску напярэдадні арганізуюць лічбавую патрыятычную эстафету 22, а ў нядзелю акцыю «Свечка памяці». На світанку на плошчы Перамогі ў Віцебску праваахоўнікі вобласці аддадуць даніну памяці і павагі загінуўшым. Мітынг-рэквіем па традыцыі адбудзецца каля мемарыяльнага комплексу на Успенскай горцы. Напярэдадні дня усенароднай памяці ахвяр Вялікай Айчыннай вайны і генацыду беларускага народа пракуроры горада і вобласці правялі адкрыты урок для моладзі. Студэнтам, школьнікам, навучэнцам каледжаў расказалі пра зверствы нацыстаў і іх памагатых на тэрыторыі Беларусі ў гады вайны. Сярод спікераў гісторык і непаўналетняя вязніца канцлагера 5-й полк. Моладзь з першых вуснаў даведалася пра знішчэнне насельніцтва, умовы ўтрымання людзей у канцлагерах і нязломны дух савецкага народа. Шматлікія злачынствы нацыстаў сёння спрабуюць сцерці з памяці. Задача нашчадкаў пераможцаў зрабіць усё, каб не аддаць забыццю подзвіг продкаў. Сохранение памяти и изучение истории нашей страны для всех белорусов – это очень важная вещь, я считаю.
потому что вот если бы не воевали люди за нашу страну, да весь Советский Союз в целом, нас бы сейчас и не было. Важно знать, что творилось до того, как мы родились и какой ценой мы сейчас живем. Мы ездим в музеи, особенно в Минске очень понравился музей Великой Отечественной войны. Было довольно-таки интересно и поучительно. В процессе расследования нами допрошено 886 человек, в том числе 762 живых малолетних узника, это жители города Витебска, которые смогли нам донести информацию. Это последние свидетели тех жертв фашистов, которые были заточены в лагеря не только на территории города, но и вообще по всей стране и по всему миру. Мы сегодня хотим, чтобы дети через сравнение того, что видно сейчас, да, как сегодня прекрасно, благополучно можно жить и развиваться, и через те рассказы бывших малолетних узников понимали, какой ценой им досталась эта свобода, эта мирная жизнь. Моладзь азнаёмілася з экспазіцыяй, прысвечанай геноциду беларускага народа ў гады Вялікай Айчыннай вайны. Копіі архіўных дакументаў, матэрыялы допытаў вязняў і фатаграфіі тых часоў. Усё гэта служыць напамінам. Гістарычную праўду неабходна не проста захаваць, а і перадаць будучым пакаленням. Наглядная гісторыя пра тое, як жывапіс дапамог перажыць цяжкасці ваенных гадоў. Выстава, прысвечаная выяўленчаму мастацтву блакаднага Ленінграда, адкрылася ў Віцебску. Праект «Маляваць як летапісец» значна больш шырокі, чым жывапіс і графіка. У экспазіцыі таксама прадстаўлены мастацкія прылады і прадметы побыту са збору Дзяржаўнага музея гісторыі Санкт-Петербурга. Гэта дазваляе не проста пазнаёміцца з творчасцю рускіх авангардыстаў, а адчуць атмасферу, у якой яны тварылі. Голад, холад, бамбёжкі і артабстрэлы. У суровых блакадных умовах ленінградскія мастакі не спынялі работу, каб жыхары асаджанага горада не гублялі веры ў перамогу. На выставке представлены произведения 12 художников, которые во время блокады Ленинграда жили в городе. Ну, кто-то из них потом был эвакуирован, кто-то провел полностью всю блокаду в городе. Но все они так или иначе, они потом вернулись назад в Ленинград. И вот я бы хотела отметить, что из этих 12 художников 2 художника непосредственно связаны с городом Витебском. Один из них – это Соломон Юдовин, который родился в Витебской губернии, был учеником Пена, а затем в 1924 году переехал в Ленинград и уже постоянно жил и работал там. На данной экспозиции представлены предметы историко-бытовой коллекции. Это живопись, также графика, и мы можем увидеть предметы еще Фонда науки и техники, что тоже редкость, которые пережили блокаду и сохранились до наших дней. В частности, сани представленные детские, они пережили блокаду, не были сожжены, и они единственные в собрании музея, в собрании Петербурга в целом сохранились. И через предмет мы можем проникнуться и прочувствовать то время, то сложное, тяжелое блокадное. У перыяд блакады многія мастакі ўдзельнічалі ў маскіроўцы важных прамысловых і ваенных аб'ектаў горада, дапамагалі эвакуіраваць часткі збораў Эрмітажа і Рускага музея, стваралі агітацыйныя плакаты і карыкатуры. Рэгулярна праводзілі выставы. Іх паказвалі ў шпіталях, эвакуацыйных пунктах і воінскіх часцях. У Витебску пьяный водитель учинил смяротную аварию. Следчыя шукаюць відавочцаў. Дорожно-транспортное здарэнне адбылося 16 чэрвеня каля 15 гадзін 20 хвілін на вуліцы Новолучаской. 36-гадовы водитель Сітраена сутыкнуўся з аўтамабілем «Мерседес». Затым не справіўся з кіраваннем і наехаў на светлавую апору. У выніку аварыі 36-гадовая пасажырка Сітраена загінула. Кіроўцы абодвух аўтамабіляў, а таксама пасажыр «Мерседес» не потерпели. В отношении 36-летнего мужчины возбуждено уголовное дело по статье «Нарушение правил дорожного движения лицом, управляющим транспортным средством в состоянии алкогольного опьянения, повлекшее по неосторожности смерть человека». С санкцией прокурора к нему применена мера пресечения в виде заключения под стражу. Расследование уголовного дела продолжается. Следчыя звяртаюцца да відавочцаў дарожна-транспартнага здарэння з просьбай паведаміць любую інфармацыю аб ім па тэлефоне, які вы зараз бачыце на экране.
На сустрач эмоцыям прыхільнікаў здаровага ладу жыцця запрашаюць прыняць удзел у фестывалі «Віцебскі велафест-2025». Сёлета ён прысвечаны 80-й гадавіне перамогі савецкага народа ў Вялікай айчыннай вайне. І адбудзецца ў гэтыя выхадныя ў Доўжы Віцебскага раёна. Удзел ва ўрачыстым адкрыцці спартыўнага свята плануе прыняць кіраўнік паўночнага рэгіёна Александр Суботин. Аматараў актыўнага адпачынку чакаюць конкурсы, забавы, аматарскія турніры па розных відах спорту. Гэта веламарафон, бегавы крос і трыятлон, а таксама спаборніцтвы па дарце, стральбе з лука і пнеўматычнай вінтоўкі, шашках, шахматах і гіравым спорце. Важныя і самыя цікавыя навіны з жыцця Віцебскай вобласці даступныя ў інтэрнэце. Асобныя сюжэты і цэлыя выпускі навін, актуальныя і папулярныя праекты тэлерадыёкампаніі «Віцебск» можна знайсці на афіцыйным сайце vtv.by. Заходзьце і падпісвайцеся на наш YouTube-канал, далучайцеся да нас у сацыяльных сетках і месенджерах. І на гэтым выпуск навін завершаны. Я з вамі развітваюся. Да сустрэчы. По информации Витебска Облгидромета, у ближайшие сутки по области будет переменная облачность, переважно без опадков. Ветер паўночно-заходний 5-10 метров за секунду. Температура поветра ночью +6, +11, днем +18, +23. У Витебску будет переменная облачность без истотных опадков. Ветер паўночно-заходний 5-10 метров за секунду. Температура поветра ночью +9, +11, днем +19, +21.